Прывітанне, гэта пік свабоды і я Дмітрый Гурневіч. Мы падсумоўваем галоўныя падзеі тыдня і тлумачым, што яны значаць. Сёння мы пагаворым пра тое, ці дацісне Пуцін Лукашэнку, каб Беларусь мацней дапамагала ў вайне супраць Украіны. Як Віктор Шэйман пашырае сваю бізнес-імперыю, у Беларусі з'явілася новая кампанія, якая мае права гандляваць зброяй і звязаная яна з былымі сілавікамі. Пагаворым таксама пра знікненне Анатоля Котова. Ягоны блізкі калега лічыць, што расследаванне БРЦ гэта ўсяго некалькі адсоткаў ад усёй праўды. На гэтым тыдні амерыканскае выданне The Wall Street Journal паведаміла, што Крэмль цісне на Александра Лукашэнку, каб той дазволіў Расіі больш актыўна выкарыстоўваць Беларусь у вайне супраць Украіны і дазволіў расійскім войскам запускаць дроны супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі. А таксама пашырыць лінію фронту на захад, каб прымусіць Кіеў перадысліфкаваць войскі да беларуска-украінскай мяжы. Пры гэтым Крэмль пагражае спыніць фінансавую падтрымку Беларусі, калі яна не выканае яго патрабаванні. Прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў ужо абвергнуў гэту інфармацыю. Расійскія палітычныя колы сцвярджаюць, што ў вайну Беларусь спрабуе ўцягнуць Украіна. Мой госць, кіраўнік ньюсруму The Insider Цімур Алеўскі. Прывітанне, Цімур. Вітаю вас. Цімурскі, это я. Хто цісне на Беларусь? Пуцін ці Зеленскі, насамрэч? Ну, Лукашенко, конечно, между двух огней, но это его обычное положение. И надо сказать, что он ведет себя именно так, как обычно ведет Лукашенко. Он заранее создает прокладку, чтобы через 5 лет после событий, которые придется, после поступков, которые придется совершить, объяснять, что он был жертвой, а не источником этой ситуации. Его нужно пожалеть и разрешить Белаве летать в США. Поэтому он изо всех сил старается говорить абсолютно разные вещи. Я вот очень внимательно слежу. У нас есть хорошие мониторы, которые позволяют наблюдать за информационным полем в России, в Белоруссии, в Украине и на Западе. И я очень слежу внимательно за тем, что говорит Лукашенко в России, и одновременно что он транслирует в Киев. И это противоположные абсолютно слова. Он в России говорит, что Беларусь всегда с Россией, а Киеву он говорит, что мы же не будем воевать с трактористами. Значит, во-первых... Тимур, давай поглядим это кавалочек. Там литерально пару секунд мы подрыхтовали его. Давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить. Не надо кричать, не надо пытаться в морду по-русски ударить там и так далее. Ну, давайте по-человечески. Но потом обстоятельства непреодолимой силы заставят Лукашенко двинуть армию в Украину. И если будет хоть какой-то малейший шанс, что это, по его представлению, не нарушит его планы передать наследство власть своему сыну, а действительно может принести победу России, ну, потому что, допустим, Украине придется растянуть войска, обрушить фронт на востоке, или там... В общем, если он подумает, что победителя не судят, у него не будет ни минуты сомнения в том, что он пускает войска в Украину. Не надо только вот сомневаться, что Беларусь не может воевать с Украиной. Если Лукашенко находится под давлением, и при определенных обстоятельствах он 100% это сделает. Это просто понятно потому, что он делает на границе. И когда люди говорят, что он всего лишь готовится к обороне на случай возмездия за использование своей территории для запуска российских дронов, то, конечно, для этого он тоже это готовит. Но он прекрасно понимает, что Украина мстить ему на своей территории белорусской не будет. Украине не до этого, и Украина точно не будет пытаться выглядеть немотивированным агрессором и сталкиваться с другой армией, но можно объяснять приготовление к наступлению под приготовлением к обороне. Вот. И одновременно с этим Лукашенко пытается, одновременно он пытается убаюкивать Зеленского, и, конечно, он пытается, я думаю, уговорить Путина тоже не использовать себя как. Конечно, он был бы не против получить определенные бенефиты от этой войны, но я думаю, но при этом он изо всех сил, он уже получает большие бенефиты, надо сказать, но при этом он изо всех сил, вот, значит, между двух огней, Путин, его начальник больше, чем страх перед Зеленским. И тут еще есть один момент. Конечно, Лукашенко боится одного – прилета
ракеты возмездия «Фламинго-2» ему на голову. А больше не боится ничего. Я сегодня днем думал перед нашим разговором, Дим, о том, а что, собственно, будет, если Украина обстреляет и уничтожит всю промышленность Беларуси, которую так пестовал и лелеял Лукашенко, и которой он так гордится, и которой он так дорожил. Ведь это же сильный аргумент для того, чтобы не воевать. И ты знаешь, это если это был бы твой завод или мой, это был бы аргумент не воевать. А когда это государственный завод, это отличный аргумент воевать, потому что нет лучшей инвестиции, чем разрушить до основания старое советское производство и потом, по обещанию Путина и Си, взамен построить новое китайское. Так, але беларускія НПЗ гэта мадэрнізаваныя заводы, яны нашмат больш сучасныя, чым нават расійскія. И ты знаешь, вот с НПЗ, казалось бы, это должен быть... Ну, во-первых, НПЗ починить не стоит много денег, потому что НПЗ вообще довольно простая вещь. И тоже привозится в сборе. А во-вторых, понимаешь, мы когда думали с тобой, что НПЗ это главное, НПЗ, например, Мозырская НПЗ, это священная корова и очень дорогая игруха для Лукашенко, и он ей очень дорожит настолько, что не примет участие в военной авантюре, если его бонусом может быть Ровненская область, то мы должны вспомнить, как он говорил Зеленскому в начале войны. Помнишь, в известных переговорах, которые стали известны в 2024 году, когда он ему говорил, что «ну что ты от меня хочешь, Володя, я ничего сделать не могу, но если ты на меня так злишься, ну разбей мой Мозырский НПЗ, ну ты знаешь, как он для меня дорог». Он был готов им пожертвовать даже тогда. И боюсь, будет пожертвовать. То есть это к чему? Это к тому, что убаюкивание мысли о том, что Беларусь не может вступить в войну, очень опасно для Украины. И это был бы самообман для белорусов думать, что не может случиться ситуация, что они будут воевать с братским народом. Будут. Что может сделать Украина? И кстати, при определенных условиях это может быть очень выгодно. Даже если ничего никто не захватит, а просто разобьет всю страну. Это может быть выгодно, потому что восстановление старого, списание старых активов за счет восстановления, за счет того парня, который заставил участвовать в авантюре и который оплатит восстановление, потому что он должен был пообещать что-то. Володя, но ведь они разгромят мой Белкалий, разобьют. Александр, Саша, мы тебе построим новый. Вот. А при определенных условиях это, конечно, может быть и выгодно, и не остановить его не сможет никто. И вот очень важно эти слова, которые сейчас произносятся, воспринимать как прокладку для будущих переговоров с новым президентом США о том, что меня заставили, и давайте с меня первым снимем санкции, вам же надо с кем-то договариваться. Путин оккупировал Украину, во Львове репрессии, все умирают, я единственный рукопожатный и договороспособный человек, с которым можно проводить переговоры, и прокатит. Тимур, ну вот зараз Что может Лукашенко... сделать Украина, это просто знать это, мне кажется, отдавать трезво, оценивать опасность и повышать ставки возмездия так, чтобы угроза исходила не в отношении каких-то предприятий Лукашенко, а в отношении его наследственной власти. Это единственное, что его может остановить. Извини, Але ў гэты ж самы час Лукашенко просіць прабачэння ў Зеленскага. Учора ён заявіў пра то, што вот на месца там Грызлова, калі ён сустракаўся з ім у Мінску, сядзела нібыта дэлегацыя ад Зеленскага. Мы не ведаем, хто это быў. Нейкі часовы павернаць, дэлегацыя з Кіева. Нібыта адключыў рэтрансляторы. І больш за тое, ну гэта ўжо ўвогуле вішенька на торце, дазволіў украінцам хадзіць у Беларусь па грыбы ягады, бо кажа, што да вайны тыя зараблялі там па 6 тысяч $. Што гэта ўсё значыць? Ну, это змена рыторыкі. Ну, Лукашенко хочет всячески показать, что он не является легитимной военной целью сейчас. И ему точно хочется договориться с Зеленским, чтобы Зеленский ему ничего сейчас не отвечал. Потому что решение не принято. Нет такого решения, что мы точно участвуем в войне. И хотелось бы, конечно, чтобы за то, что он сейчас делает, ответ не наступил немедленно. Но я думаю, и он его боится, я думаю, он не готов к этому. Но я думаю, что это убаюкивание. И к этому надо относиться с большой осторожностью. Потому что Лукашенко человек, который может убаюкивать. Знаешь, вот смотри, ты представляешь себе школьную драку в коридоре? Вот ты, наверное, был человеком, не который бил первый, а к которому хулиганы приходили и докапывались, чтобы ударить. Мне кажется, что мы с тобой были в такой роли хоть раз в жизни.
И ты знаешь эту историю, ты понимаешь, что тебя ударят, и с тобой уже рамсят. Но первого удара нет. Формально тебя по лицу еще никто не стукнул. Поэтому у тебя нету психологического, понятийного основания, чтобы ответить сразу же в лицо первым ударить. Как Путин говорит, всегда бей первым. Вот у тебя морального основания, который бы позволил тебе, этого хулигана, который готовится тебя стукнуть, ударить первым и нейтрализовать свою опасность, нет. Поэтому ты ждешь, стоишь как дурак, как мы сейчас понимаем с тобой спустя прожитую жизнь, когда были неоднократно биты в школе, что ты стоишь как дурак вежливый и вспоминаешь что-то про кодекс трех мушкетеров, а чувак, который напротив тебя, он ждет момента, чтобы тебя первым ударить, и бьет всегда. Он тебя бьет, и потом у тебя может уже не быть сил ему ответить, ты, может быть, схватишься с ним и повалишься на коридорный, на школьный пол коридора, да? А может быть, уже просто с юшкой и разбитым носом, утираясь слезами, или там, например, в солнечное сплетение стукнут незаметно, ты уже не сможешь ответить. Но факт в том, что после того, как тебя первым ударят, ты уже не факт, что сможешь дать сдачи. А первым ты не бил, хотя точно знал, к чему идет дело. А вот та сторона, которая собиралась ударить тебя, она очень беспринципная, дерзкая. И самое главное, все моральные ограничения она попирает. Она что делает? Она с тобой предварительно говорит. Говорит, заговаривает тебя, мол, ты сам виноват. И потом в какой-то момент оказывается, что ты сам виноват и еще и по лицу получил. И вот это то, что делает Лукашенко. И, кстати, я хочу тебе одну вещь сказать. Я знаю, что наверняка тебе неприятно слышать о том, что Беларусь и белорусский народ может оказаться народом-агрессором. Наверняка это неприятно. А он может. Вот в чем дело. Это не шуточная угроза. И кто бы сейчас ни говорил, что мы никогда, это неправда. Люди, которые сейчас находятся в армии, по сигналу будут когда. Но одну вещь я хочу тебе сказать в утешение. И, кстати, почему-то о ней мало говорят. Когда говорят о том, почему Путин начал войну в 2022 году, а не в 2019 и не в 2020, в качестве аргумента, что ему пришлось задержать, приводят эпидемию ковида. Мол, ковид смешал планы Путина, и он отложил нападение на 2 года из-за того, что боялся вируса. Это, конечно, не так. Путина на 2 года задержала белорусская революция. И настроения в Беларуси, с которыми начинать войну он, конечно же, не мог. И только после того, как белорусы сперва год сопротивлялись, а потом их всех пересажали, перебили и выдавили из страны, кто мог бы сопротивляться этой войне, только тогда у Путина сложились необходимые все карты для начала. То есть, условно говоря, 2 года белорусы своим молчаливым гражданским подвигом удерживали начало войны. Это хорошая новость. Плохая новость. Жалко, что в тот момент, сейчас мы понимаем, что если бы я был украинцем, который с тобой разговаривает, я бы сказал, жалко, что не вы перебили этих мерзавцев, пострадав сами, а бьют нас и погибаем мы. Понятно. І вось скажи, ну але ж ситуація все-таки може бути погоршиться. Ти сам говориш про те, що Білорусь може стати країною-агресором. Вот это вот я нагадаю про Wall Street Journal, хоч і Песков це обвергає, але коли ми уявим собі... Ну, если Песков отвергает, то тогда точно нет. Так, ладно, так. Ну, це такий, якби, мем. Калі яны прымушаюць, умоўна кажучы, Лукашенко ў некай форме больш шчыльна далучацца да этой вайны, больш актыўна. Ці ёсць, на твою думку, у Лукашэнкі нейкія карты ў рукаве? Убаюкванне – это одно, але ж не можна весь час убаюкваць Путина. Может. Он, может быть, и убаюкивает. Просто проблема с Лукашенко в том, что у него на самом деле игра, он все время действует примерно одинаково. И, кстати, в 2020 году, конечно, когда он точно знал, что Путин собирается делать, он наверняка ему так и говорил, ну какая сейчас война, ты видишь, что у меня в стране происходит. Хочет ли Лукашенко, чтобы белорусская армия вошла в Украину и захватила ее, уничтожив молодую украинскую демократию? Чтобы зашла не хочет, а чтобы уничтожить молодую украинскую демократию, наверняка бы не против был. Ему, конечно, было бы комфортнее, чтобы в Украине была власть, похожая на его, потому что, мне кажется, он очень хорошо понимает, кем он является для белорусов. И наверняка ему неприятно, что рядом есть другой пример. Я думаю, что он даже к Польше относится как к стране больше похожей на Беларусь, чем Украине.
Вот серьезно, в этот момент, сейчас, он, я думаю, там, глядя на Кароля Навродского, он про себя думает, ну да, у вас там есть Евросоюз, но в целом вы, конечно, ребят, должны меня понимать лучше, чем я понимаю Зеленского, который вообще сопротивляется. А вообще он не очень любит людей, которые сопротивляются, но уважает. И я думаю, что он, конечно, морочит Путину голову, и я не думаю, что он хочет, чтобы белорусы погибали. И самое главное, я думаю, что Лукашенко не уверен, что участие может принести наверняка бенефит. Поэтому он изо всех сил старается. Может быть, и убаюкивает Путина, а может быть, повышает ставки, потому что бенефит должен быть слишком большой. И ты понимаешь, что сейчас думает Лукашенко? Лукашенко думает так. Если я нападу на Украину, и мы ее захватим и поделим, и мои войска, моя военная полиция будет стоять в 6 украинских областях и будет к местному населению жестоко уничтожать фашистов, как известно, но очень лояльно относиться к местному населению, а Лукашенко будет вот в своей вот этой манере лицемерной говорить о том, что же мы будем этих механизаторов, значит, пытать и наказывать. Я даже говорю, Володя, не делай как в Херсоне. Делай как у нас, не делай как в Херсоне. Так он будет говорить, да? Вот я думаю, что он думает, что если такое случится, то, конечно, он уже никогда до конца своей жизни там, с Западом ничего путного не построит. Но поскольку победителей, как ты помнишь, не судят, а экономику Путин ему восстановит, а власть он по каким-то основаниям, да, по договоренностям, которыми он сейчас пытается заручиться с Путиным, вот, на всякий случай, он не потеряет, он уверен, что он умрет, но через 20 лет Коля станет президентом, освобожденный от вины, победивший, полноценным хозяином страны, победивший и признанный на Западе страны. И для него такой сценарий допустим. Я уверен в этом, что допустим. И если только Путин ему это твердо пообещает, а ситуация будет такая, что Путин даст приказ, то он пойдет. И еще раз я могу сказать, единственный способ, который у Зеленского есть для того, чтобы он мог, подняв ставки, остановить Лукашенко, что его может остановить? Ему нужно придумать, как мне кажется, такой шаг, цена которого, цена которого будет потеря возможности наследственной передачи, гарантированной наследственной передачи власти. А што, Вот на это твою думку, единственное, для что Путіна можно. важней? Уцягваць Беларусь паўнавартасную вайну, напрыклад, пры дапамозе беларускай арміі, которая з поўначы на Украіну напала, ці ўсё ж такі выкарыстанне Беларусі як такой квазі саюзніцкай дзяржавы, которая дапамагае Расіі, напрыклад, там, у накіраванні ретранслятарамі дронаў, на тэрыторыі якой ёсць заводы, которые працуюць на расійскі ВПК, дапамагае з палівам, калі мы бачым, там Расія гарыць, украінцы б'юць па нафтаперапрацоўчых расійскіх заводах. Што для Расіі больш выгодна, якая Беларусь? У России ситуация вообще сейчас, понимаешь, как в России сейчас одна проблема. Победить Украину любой ценой. Причем желательно для России найти такой волшебный способ, как у Гитлера в конце войны, такое чудо-оружие, которое могло бы в самый последний момент полностью перевернуть карту. Вот проигрывали, и Москва уже горит, и все хреново, и рейтинг Путина не очень, и вдруг совершается какой-то такой маневр, после которого все говорят, на самом деле он гениальный стратег. Вот мы все думали, что у нас дурной президент, который ни за что уложил невероятное количество мужчин, оставив вдов и детей без семей, и на самом деле без будущего. И это касается четверти населения России. Да еще и бензина у нас нет, и интернета нет, и все хреново. И тра-та-та, и вдруг бах, и прямо к рукам их падает вся Украина. Так хочет Путин. И думает он, что у него есть секретное оружие, и это Лукашенко. И у России единственная задача – это победить. И какая нужна Беларусь Путину? Да все равно. У Путина нет вообще такого вопроса в голове, какая должна быть Беларусь. У Путина один вопрос, как бы так сделать чудо совершить, чтобы в той ситуации военной, в которой он оказался, вдруг дойти до Львова, там, где никто не надеялся, что он дойдет до Малой Токмачки. Он так думает. Если Лукашенко продержится и не поддастся соблазну, и не даст ему это сделать,
то дни войны сочтены. И, кстати, Лукашенко говорит, давайте вы попробуйте договориться, я вам месяц даю, чтобы вы начали переговоры, чтобы потом меня не винили, что я вошел, потому что я же говорил, договаривайтесь. Ну а раз у вас не хватило сил на то, чтобы договориться, ну простите, у меня дедлайн 1 августа, и до свидания. 1 августа я начинаю, а то там дальше зима, некогда будет. Примерно так, я думаю, рассуждает. Поэтому какая будет Беларусь, Путину все равно. Это должен понимать каждый белорус, я думаю, понимает, что Путину глубоко все равно, какая будет Беларусь. Але якая з гэтых двух Беларусей яна дапамагла б яму перамагчы ў вайне, пра што ты гаворыш? Ну, Калі ўявіць, што который- адкрыць новы фронт, і Украіна будзе яшчэ вымушана ваяваць на 1200 кіламетрах над мяжы з Беларусю, гэта хіба што все-таки плюс для Путина, а не для Ну, Украины. конечно, да. Этого он, конечно, очень хочет. Я говорю, он хочет, чтобы Беларусь превратилась в Фау-2, в некое чудо-оружие, в ядерную бомбу гитлеровского режима, в такую штуку, которая может победить в ситуации, когда кажется, что уже весы окончательно склонились на другую сторону. И он очень на это надеется. И когда они говорят, мы еще даже не начинали сейчас, они имеют в виду именно Беларусь. Это точно совершенно. Другой Але вопрос, заходнія эксперты гавораць пра тое, што ў Расіі няма такіх зараз рэсурсаў, каб перакінуць свае войска на тэрыторыю Беларусі, каб яна адтуль магло зноў заходзіць. Нет. Нет, смотри, я думаю, что Путина устраивает, например, чтобы Орешник ударил с территории Беларуси. И Путину бы очень хотелось, чтобы ответ попал на территорию Беларуси. Потому что ему очень нравится идея ядерного удара, особенно если это произойдет в соседней стране. Ты про Орешник, про ядерный удар говоришь, Конечно, естественно. Ведь мы же помним, и Путин... Ты думаешь, что Сергей Герасимов не знает, для чего в Минске такие широкие проспекты? Ты знаешь, для чего в Минске такие широкие проспекты? Калісьці гаварылася пра тое, каб менавіта тэхніка ездзіла вайсковая, не ведаю. Нет. В Минске такие широкие проспекты, чтобы после обмена ядерными ударами и взрыва ядерной боеголовки в Минске по разрушенным от домов и щебнем заваленным улицам могла проехать на запад военная техника. Ширина главных улиц Минска рассчитана с таким условием, чтобы после ядерного удара в Минске и уничтожения города обломки домов не мешали проезду военной техники, а не чтобы она просто ездила. Минск строился для того, чтобы быть форпостом Советского Союза во время ядерной войны. Это написано в военных доктринах советских. Город, который должен быть уничтожен, но при этом построен как такое специальное место, через которое после удара бомбы танки поедут в Париж. Вот они почему широкие. И они это все знают в Кремле. И им наплевать на каждого, кто там живет. Кайф для Путина, если бы и Орешник улетел в Киев, у Киева бы нашлась одна боеголовка, они бы взорвали ее в Минске, или бы Польша помогла с Францией. А они потом по этому пеплу поехали бы на Запад. Вот какая риск. Цікавый поворот. Вот просто так. И никак по-другому. Какая Беларусь нужна Путину, я тебе не могу сказать. Взорванная атомной бомбой Беларусь, которая является транзитом для танков на Запад. Вот такая Беларусь нужна Путину. Ну, или такая, как сейчас Лукашенко. Никакая другая не интересует его. И вообще его Беларусь не особо интересует. Але нават пра Арэшнік кажуць, што гэта пераважна блеф, што, па-першае, самога ядзернага зараду ў Беларусі няма, што гэта робіцца, канешне, ў першую чаргу палохаць, бо Расія палохае Украіну 5-й год уже ядерной зброей. Ну просто смотри, просто у Лукашенко вариант такой, что если мы идем, то мы побеждаем, и нас все простят. А у Путина вариант такой, что если вы идете, и вас разрушают, то нам тоже, для нас это приемлемые потери. Мы ничем не рискуем. Вот. И поэтому в этом смысле у Лукашенко, конечно, очень опасная ситуация. Но, называешь, самая опасная ситуация у Зеленского, потому что ему нужно помочь Лукашенко отказаться. Он может это сделать только одним способом. Он может предложить ему такое возмездие, которое заставит его отказаться, соблазн будет погашен, и главное, что это будет серьезный аргумент для Путина. Например, Лукашенко позвонит и скажет: Володь, я хочу, но он мне сказал, что он, не знаю, ну вот, понимаешь, сделает такое, и вот дальше идет перечисление, что именно он сделает, что это для меня неприемлемо, а ты мне в этом помочь не можешь. Китай может построить заново мои заводы, может, что там еще, я не знаю,
все могут, вот это можно, это можно, это можно, санкции когда-нибудь отменят, что-то такое должно быть. После чего, что для Лукашенко будет неприемлемо. Что придумает Зеленский? Я не знаю, я не Зеленский, я бы на его месте сейчас не хотел отказаться, но ему нужно придумать такой ход. Не знаю, что это будет. Дякую, вялікі, Цімур. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маім госцем быў Цімур Алеўскі, шэф-рэдактар Ньюсруму The Insider. Дякую табе, Цімур. Так есть. Спасибо, Дима. У лютым 26-го года ў спіс беларускіх спецэкспартэраў уключылі новую кампанію Grand Спецтрейдинг. Беларускі расследніцкі цэнтр выявіў, што да яе маюць дачыненне экс-сілавікі, а зарэгістраваць бізнес дапамог чалавек з управлення справамі прэзідэнта, звязаны з Віктарам Шэйманам. Афіцыйна кампанія мае права на гандаль шырокім спектрам тавараў. Гэта лекі, бытавая хімія, цацкі, ювелірка, лом. Праз 3 месяцы пасля рэгістрацыі указам Лукашэнкі яна атрымала статус спецэкспартэра і права гандляваць ваеннай прадукцыяй. Гранд Спецтрейдинг стала ўжо 4-й дзеючай арганізацыяй у Беларусі з правам на спецэкспарт. Пра высновы расследавання я пагутарыў з кіраўніком БРЦ Станіславам Машкевічам. Я папрасіў яго растлумачыць, што ўвогуле такое статус спецэкспартэра. Па сутнасці, спецэкспарцёр – это экспарцёр зброі. Дагэтуль у Беларусі было 3 спецэкспарцёры зброі, это дзяржаўнае прадпрыемства, і вось з'явіўся 4-ы, прыватны. Ну і мы у нашым расследаванні разабраліся, з кім ён можа быць звязаны, і падобна, што гэта можа быць Віктар Шэйман, які даўно паводле чутак і аналітыкаў куріраваў продажы зброі, ну і паводле таксама розных зліваў, але дагэтуль ніколі не займаўся гэтым наўпрост. А зараз падобна, што гандаль зброі пачаў уваходзіць у інтарэсы бізнес-імперыі асабістай Віктара Шэймана. Ну, калі мы кажам асабістае, мы разумеем, што той дождж прэферэнцыі, які яны атрымліваюць, малаверагодна прызначаецца толькі для самого Віктара Шэймана, яго называюць асабістым распарадчыкам асабістых капіталаў сям'і Александра Лукашэнкі. Ну, вы не раз рабілі расследаванне, дзе фігураваў Шэйман, быў галоўным героем, а навошта спатрэбілася 4-я кампанія? Бо перадні ж таксама і пра гандаль зброі вы рабілі шмат расследаванняў. Так, мы рабілі пра гандаль зброі, і ў тым ліку там фігуравалі, напрыклад, такія кампаніі, як кіпрская кампанія, якая выкарыстоўвалася для таго, каб прымаць аплаты Белтэхэкспарту. То бок Белтэхэкспарт прадае нешта Аману, паслугі, зброю і трэнінгі гвардыі султана іхнага, а плаціць просяць не на рахунак дзяржаўнага прадпрыемства, а на кіпрскую кампанію. Эта кіпрская кампанія у нас выпадкова вылезла ў ходзе расследавання знікнення Анатоля Котава. Пры тое, што выглядае як выкраданне Анатоля Котава, яны засвяцілі малавядомую дагэтуль інфраструктуру экспарту зброі, у тым ліку, магчыма, інфраструктуру адводу грошай з беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў. То бок беларускія дзяржаўныя прадпрыемствы прадаюць, а грошы альбо частку грошай, прынамсі, за гэта атрымліваюць афшорныя структуры, звязаныя з гульцамі, блізкімі да той ці іншай фігуры ва ўладзе Беларусі. Ну, але тое, што адбываецца, што зараз асабіста чамусьці Віктар Шэйман падобна, што вырашыў взяць гэты бізнес пад свой кантроль і займацца ім наўпрост праз сваіх давераных людзей. Ну, это ўвогуле тренд, які мы бачым прыблізна з 2020, асабліва 2021 года, калі Шэйман сышоў з управ справамі Лукашэнкі і тут жа істотна пашырыў сваю бізнес-імперыю, таму што раней яна і так існавала, калі ён быў чыноўнікам. І гэта тренд, калі сям'я Александра Лукашэнкі і яго найбліжэйшыя паплечнікі, а хутчэй найбліжэйшы паплечнік, агрэсіўна збіраюць розныя актывы прямо ў сваіх руках. Ужо не праз нейкіх там партнёраў, карупцыянераў, а менавіта ў сваіх руках. Дарэчы, а хто ў гэтай кампаніі фармальныя, або ўладальнікі, або заснавальнікі, як яны звязаны, або там з Шэйманам? Бо ў самім нават загалоўку расследавання вы гаворыце пра сілавікоў. Так, ну, дырэктарам кампаніі Grand Спецтрейдинг прызначаны кар'ерны сілавік, які працаваў у
в розных беларускіх спецслужбах, меў пашпарт прыкрыцця, то бок магчыма, што займаўся аператыўнай работай. Ну і ён просто кадравы сілавік, его знялі і тут жа паставілі галоўным па гэтым. Ён у нас, паколькі яго паставілі літаральна на наступны дзень, ну, на сённяшні дзень выглядае, што ён можа быць прызначаны менеджер. А вось людзі за гэтым мы даведаліся, што рэгістрацыяй займаўся, да рэгістрацыі меў дачыненне адвакат, які працуе ў праўсправамі Лукашэнкі в Беларусьторгу, але адначасова ў фірме ЗАО Vector Capital Group, а Vector Capital Group на сённяшні дзень лічыцца галаўной структурай вось гэтай бізнес-імперыі Віктара Шэймана. Апрача таго, это Юрачкін, юрыст, які займаўся рэгістрацыяй гэтай кампаніі, ён таксама працаваў у кампаніі Комплекс Інвест, ну, лічыўся як супрацоўнік кампаніі Комплекс Інвест, а Комплекс Інвест – гэта адзіны праект этой кампаніі, гэта будаўніцтва меркаванага асабістага шале Александра Лукашэнкі ў Сочы, якое, дарэчы, з улікам кошту зямлі уваходзіць у лік аднаго з найдаражэйшых у свеце будынкаў такога тыпу, прынамсі з тых, пра якія было раней апублікавана. Ну і плюс, калі мы звязаліся пад прыкрыццём з гэтым Юрачкіным пад выглядам эміратскай кампаніі, которая хоча пастаўляць прадукцыю для СВО, і ён, значыць, згадаў імя такога Владзіміра Скулаўца, якога доўга лічылі яшчэ з нулявых найбліжэйшым паплечнікам Шэймана, а з недаўняга часу ён афіцыйна намеснік дырэктара ЗАО Vector Capital Group, якое лічыцца асабістым імперыяй Шэймана, таму многае ўказвае на тое, што сілавік, менеджер, уласнік падобна, што бенефіцыарны Шэйман. А ці вядома ўжо некая спецыфікацыя тавараў, якія, ну, там прадаюць або збіраюцца прадаваць? На сённяшні дзень не, гэтая кампанія зарэгістраваная вось толькі што. Ну, толькі што, это значыць, напрыканцы мінулага года. А не можа быць прычынай таго, што она ўзнікла проста тое, што папярэднія кампаніі, которые займаліся нечым падобным, все пад санкцыямі? Можа быць і такое, але, ну, відавочна, што спецэкспарцёр, который прапісаны в указе, это справа часу до таго, як яна таксама патрапіць пад санкцыі, беларускі экспарцёр грошай, і плюс для абыходу санкцый у іх ёсць мноства в проксі-кампаній, кампаній пасярэднікаў, у тым ліку на Кіпры, а мы, дарэчы, рабілі расследаванне пра тое, што папярэдні прэзідэнт Кіпра, які закончыў сваю кадэнцыю ў 23-м годзе, што ягоная сямейная фірма наўпрост аказвала паслугі па абыходзе санкцыі гаманцу, прынамсі аднаму, Александру Лукашенко, Юрыю Чижу, а таксама аплочвалі адпачынак Лукашэнкі в Краснай Паляне, а таксама удзельнічанне ў схеме вялікай з стваральнікамі, разбаўляльнікамі. То бок Беларусь мае блізкія сувязі з такімі юрысдыкцыямі Еўразвязу, у тым ліку як Кіпр, а таксама Эміраты і іншыя, для таго, каб неяк спрабаваць гэтыя санкцыі абыходзіць. Таму з'яўленне афіцыйнага спецэкспарцёра наўрад ці шмат дадасць да абыходу санкцый, прынамсі, это будзе вельмі часова. Чаму менавіта сілавікі з'яўляюцца тут асноўнымі? Гэта нейкая такая, паводле цябе, схема, як кантраляваць больш дэталёва, больш надзейна, ці гэта некая выпадковасць? Ну, тут выглядае браць сілавікоў розныя бізнес-структуры, набліжаныя да ўлады, якія відавочна працуюць з уладамі па вымыванні грошай з бюджэту. Гэта была даўняя практыка, і яна, на маю думку, выглядае мне як такая грашовая пенсія за заслугу, таму што заробкі ў іх афіцыйныя, можа быць, і нармальныя, так, калі глядзець для сярэдняга чалавека, але для высокапастаўленага сілавіка плюс з дадатковымі патрабаваннямі да маральных якасцяў, калі ты мусіш уласна парушаць законнасці на рызыку і ставіць сябе пад магчымасць санкцый. Ясная справа, што для высокапастаўленых сілавікоў рызыкі высокія, і заробак трымаецца адмыслова, мне падаецца, таксама, на мою думку, трымаецца адмыслова параўнаўча нізкі для найвышэйшых чыноўнікаў, з тым, каб іхны дабрабыт залежаў наўпрост ад карупцыйных схемаў, за якія іх можна і пасадзіць, але таксама за якія яны будуць удзячныя асабіста Александру Лукашенку, ну, ці там Віктору Шэйману. Вось, ну і мы бачым, таксама мы ўжо доўгі час бачым тое, што, напрыклад, ставяць
найвышэйшага начальніка па змаганні з нейкай злачыннай дзейнасцю, пасля таго, як ён выходзіць на пенсію, яго ставяць на чале гэтай злачыннай дзейнасці. Вот тыповы прыклад — это такая Бремена Групп, в которой объединялись на той момент три наибуйнейшие так званые гаманцы Александра Лукашенко. Это Миколай Воробей, Алексей Алексин и Александр Зайцев. Бремена Групп на нейкі момант стаў найвялікшым кантрабандыстам паводле, в тым ліку, расійскіх следчых органаў, якія вінавацілі іх у абыходзе расійскіх контрсанкцыяў. І на чале найвялікшага кантрабандыста стаў былы кіраўнік мытнага камітэту, і былы такі Васіль Демянцей. Вось, ну і такое мы бачым часта, што бяруць высокапастаўленых сілавікоў, у тым ліку, магчыма, каб забяспечваць і аперацыйную дзейнасць незаконную, таму што нават калі у цябе ёсць благословение на это Лукашэнкі, і ты ведаеш, што калі цябе зловяць, адведуць суд, то цябе... Ну, у нас было шмат разоў такое, што кантрабанда на много-много мільёнаў долараў, іх ловяць расейцы, адпраўляюць справу ў беларускі суд, кампанія Шеймана Global Casting, это яна яшчэ до ЗОО «Вектор Capital Group», это калі Шейман яшчэ быў чыноўнікам у 18-м годзе. Расійскі суд адпраўляе беларускі суд, а той кажа, што это не кантрабанда, яны памыліліся просто выпадкова, на много мільёнаў долараў указалі неслушны код в дэкларацыі, паводле которого выпадкова не трэба плаціць мыта, хаця калі аформіць слушна, то мыта плаціць трэба. Але все гэтыя суды, калі цябе цягаюць туды, альбо калі табе машыну, цяжкавік спыняюць даішнікі з праверкай, ты ж не будешь тэлефанаваць Лукашенку кожны раз, а адмазваць праз суд, это все перашкаджае бізнесу, таму не выключаю, што высокапастаўленыя сілавікі стаяць для таго таксама, каб забяспечваць беспрабойны кантакт са сваімі былымі калегамі і тлумачыць ім, на што трэба закрываць вочы, а на што не. Ну, але патлумач, ласка, што не так па сутнасці з гэтай кампаніяй, калі ёсць людзі, которые стварылі, пенсіянеры ваенныя, гэта не забаронена. Нават калі яны збіраюцца гандляваць зброяй, гэта ж законны бізнес, так разумею. Тады у чым фокус увогуле вось вашага расследавання, або што там можа быць паталагічнае, незаконнае? У гэтым расследаванні мы пакуль што не бачым нічога незаконнага, но па той простай прычыне, сярод іншага, што яны яшчэ не паспелі нічога зрабіць. Яны ўжо мы вычленілі галоўных гульцоў яшчэ на самым пачатку, но тое, што гэта адзіная прыватная кампанія з дазволам на экспорт грошай, а незаконнае тут тое, што мноства ў нас было расследаванняў па раскраданні беларускага бюджэту у памерах сотняў мільёнаў долараў, толькі тое, што мы бачым, можам даказаць вось гэтымі структурамі імперыі бізнес-імперыі Віктора Шеймана. Адпаведна, як у законе РИКО ЗША, все, што падпадае в дзейнасць мафіі, все уяўляе для нас інтарэс як высокая верагоднасць незаконнай дзейнасці, альбо прынамсі дзейнасць незаконнай групы. І напрыканцы, а сам Віктор Шейман, паводле вашай інфармацыі, ён знаходзіцца ў Беларусі, ці ён жыве за мяжой, дзе вся эта кампанія, бо там некаторыя таксама рэгістраваліся звязаныя з ім? Зараз я не прыгадаю, якую мы самую апошнюю бачылі згадку ягонага фізічнага месцазнаходжання, але не так даўно мы таксама бачылі згадкі, што ён працягвае выконваць і дзяржаўную службу у пасадзе спецпасланніка прэзідэнта, так і называецца, і ў гэтай якасці ездзіць паслом у розныя краіны, і можна сабе ўявіць, што вяртаецца пры гэтым у Менск. Мы не ведаем нічога пра тое, каб ён выехаў кудысьці за мяжу. І апошняе пытанне. Александр Лукашенко шмат людзей вакол сябе меў, пасля яны многія з іх апыналіся або за мяжой мусілі ўцякаць, або садзалі ў турму, або паміралі. Чаму Віктор Шейман столькі гадоў ад самага пачатку, яшчэ да таго, як ён стаў прэзідэнтам Лукашенка, побач з ім і такі надзейны, як ты думаеш? Магчыма, гэта лаяльнасць, у якой ён нейкім чынам змог пераканаць Александра Лукашэнкі яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў. Шейман ужо быў у ягонай камандзе.
Таму магчыма гэта адна з прычынаў, але таксама не варта пераацэньваць вось гэты міф, які часткова Александр Лукашенко сам пра сябе любіць ствараць, што няма ў яго блізкіх сяброў сярод усіх гэтых бізнесоўцаў, што як толькі яны там, маўляў, супраць дзяржавы, але супраць дзяржавы нешта занадта вялікую шкоду нанесуць, то ён іх зніштажае, таму што яскравы прыклад гэта холдинг Амкадор, который набраў сабе 300 мільёнаў долараў адных толькі дзяржаўных запазычанасцяў і бюджэтных займаў. І калі гэта все пачало рушыцца імкліва да банкруцтва, Александр Лукашенко нібыта выступіў в такой сваёй ролі, што ён забірае гэты холдинг, але забраў ён толькі даўгі, тыя часткі холдинга, якія самыя стратныя, на якіх вісела запазычанасць і якія трэба працягваць субсідаваць. Вось, а грашовыя потокі захаваліся за Шакуцінамі. Ён працягвае пастаўляць дэталі з прыбыткам на гэта стратнае дзяржаўнае прадпрыемства і працягвае прадаваць ужо прадукцыю субсідаваную гэтага дзяржаўнага прадпрыемства. Таму Александр Шакуцін, пра которого Александр Лукашенко казаў, што есть друг у меня Саша Шакуцін, і ёсць яшчэ шэраг Мікалай Варабей, напрыклад, гэта такая нязменная давераная асоба, которая трымаецца ў цені. То бок Віктор Шэйман не адзіны, ёсць яшчэ вузкае кола паплечнікаў, але яно сапраўды вузкае, таму што наколькі мы разумеем з крыніцамі, з якімі мы размаўляем, от ніхто не можа ўспомніць, каб Александр Лукашенко асабіста нешта у кагосьці ўзяў нейкія грошы. Мы чулі гэта па званках пранкераў, напрыклад, калі ему прапаноўваюць залаты батон, ён смеецца і кажа спасіба, хаця это нават крышачку зняважліва гучала, але бачна, што настрой на тое, каб браць ёсць, і відавочна, напрыклад, вось гэтае шале, адно з самых дарагіх у свеце, то сведчанні паказваюць з вялікай перавагай на тое, што это хутчэй за ўсё асабісты прыватны маёнтак Александра Лукашенка і нічы іншы, але вось канкрэтна, каб узяць грошы з нейкай бізнес-схемы наўпрост сваімі рукамі, от ён не мараецца, падобна што, і выкарыстоўвае для гэта вузкае кола сваіх давераных людзей. Это значыць, што нейкія давераныя людзі ему для гэтага ўсё ж такі патрэбныя. Дзякуй вялікі, Станіслав. Дзякуй вам. Гэта быў Станіслав Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследніцкага цэнтру. Працягваецца наше выданне, паставце калска нам падабайку, напішыце каментар, падпішыцеся на наш канал. Пасля расследавання БРЦ пра знікненне Анатолія Котова, былога чыноўніка, які ў 2020 годзе далучыўся да дэмакратычных сілаў, ягоны блізкі калега па фонду спартыўнай салідарнасці Александр Апейкін напісаў у Фейсбуку пост, у якім канставаў: афіцыйнае расследаванне БРЦ – гэта ўсяго толькі невялікі эпізод, які не раскрывае нават пятай часткі ўсёй рэальнай карціны, нягледзячы на вялізную працу расследавальнікаў. Сапраўдная перадгісторыя значна глыбейшая, а кантэкст нашмат шырэйшы. Сёння мы запрасілі Александра паразмаўляць пра гэта. Вітаю, Александр. Вітаю, Зміцер. Вітаю. Александр, яшчэ ваша цытата невялікая. Чалавек, якому Анатоль Котар давяраў, запрасіў яго на яхту пад выглядам перамоваў. Увечары 21 жніўня Анатоль зайшоў на яхту ў порце Трабзон, гэта Турцыя. Неўзабаве зразумеў, што гэта пастка, напісаў некалькі смс жонцы, якія выглядалі як развітанне, потым быў збіты і перададзены расійскім спецслужбам у мора ў раёне Абхазіі. Далейшы лёс невядомы, высновы з гэтай гісторыі кожны можа зрабіць самастойна. А якія вашыя гісторыі, калі вы ведаеце трошкі больш, чым кожны іншы, хто ведае Анатоля? Высновы такія, што у Анатоля было даволі такое разнастайнае жыццё яшчэ як бы да падзей 2020 года. Ось. І ён як бы браў удзел у вялікай колькасці дзяржаўных і камерцыйных і грамадскіх праектаў, дзе перасякаўся з вялікай колькасцю людзей з сілавога блоку, з камерцыйнага блоку і людзей, якія былі вельмі набліжаныя да кіраўніцтва дзяржавы. І натуральна ягоныя інтарэсы яны былі трошкі шырэйшыя, чым проста там праца на дэмакратычным полі. Вось. І ситуація такая, яка, ось, што тычыцца як бы расследавання, оно просто показвае канкрэтныя факты ў канкрэтным эпізодзе, але не раскрывае так вось паўнавартасна, калі казаць, не раскрывае паўнавартасна весь кантэкст, які як бы магчыма трэба адсочваць нават з
2011-2012 года і сачыць як бы за жыццём Анатолія, ягонай кар'ерай, і тады разумець, як ён мог апынуцца вось у гэтай кропцы. І што тычыцца як бы самого расследавання і майго ўласнага меркавання, то мне здаецца, это маё ўласнае ўражанне, што гэта мог быць нават і камерцыйны заказ. То бок это не абавязкова была аперацыя спецслужбаў, это маглі быць і рэальна нейкія, як это казаць, нейкія прыватныя разрахункі з гаспадаром Анатоліем, бо маглі быць рэальна нейкія справы, якія для кагосьці маглі мець такія камерцыйныя наступствы сур'ёзныя, вось, дзе, магчыма, там гаспадар Анатоль мог нейкую няўдалую параду выдаць і гэтак далей. І гэта маглі быць рэальна нейкія такія гісторыі, якія цягнуліся з ягонага яшчэ беларускага жыцця, будзем так казаць. Бо, наколькі я прааналізаваў, ну, вось такой непасрэднай сувязі з спецслужбамі беларускімі ці там нават расійскімі няма. Нават калі глядзець на людзей, якія бралі удзел у самой аперацыі на яхце, ну гэта людзі, ну якія, ну гэта ўжо даволі немаладыя мужчыны. Гэта мужчыны, якія ну не маюць нейкай канкрэтнай такой фізічнай падрыхтоўкі ці відавочна ну ніяк не звязаны з нейкімі баявымі відамі спорта ці працавалі недзе там. Ну, чаму? Там беларус быў, там нейкі караціст, а пазней той другі з Расіі. Яго не было на яхце. Так, ну але ён кантраляваў да нейкага моманту, таму ён там, відаць, і быў. А скажыце, а як вы думаеце, у нейкіх камерцыйных структураў ёсць такія рэсурсы, каб некалькі месяцаў, ну вылічыць, што там некалькі месяцаў аперацыя рыхтавалася, не там некалькі гадоў. Гэта ж трэба быць на сувязі і з нейкімі турэцкімі службамі, і з ФСБ Расіі, мець 5 чалавек, мець эту яхту, мець нейкую жанчыну, все это кантраляваць. Я думаю, што гэта рашэнне прымалася проста ў нейкі момант, і гаспадар Анатолій ён доўгі час быў, будзем так казаць, у нейкай такой камерцыйнай сеткі, дзе сапраўды абмяркоўваліся рэальныя сапраўдныя камерцыйныя справы. Вось маглі быць рэалізоўвацца нейкія праекты. Я не думаю, што гэта была аперацыя, якую распрацоўвалі там тонка 2 гады і ўсё такое. Я думаю, што гэта рашэнне, оно было такое даволі спантанным. Ну а далей, нават калі тэхнічна паглядзець, это ж ну не так складана ўсё як бы і зрабіць. Ну знайшлі яхту, там перааформілі. Ну, для людзей з буйнога бізнесу там гэтыя выдаткі яны ну не вельмі вялікія, калі там ёсць нейкая канкрэтная мэта ці ёсць сапраўды нейкі такі заказ на чалавека. Мы ведаем, што ў свеце ну такіх як бы злачынстваў адбываецца вельмі шмат. І калі рэальна вось ёсць нейкі такі канкрэтны заказ на чалавек, бо мне здаецца, тут была вось такая матывацыя. А што вам дакладна вядома, каб вось якія факты, якія спрыяюць гэтай версіі? Ну, па-першае, ну, калі казаць пра факты, то канкрэтна я проста не бачу, вось, каб гэтыя людзі, яны былі канкрэтна звязаны ўсе там з беларускімі спецслужбамі. Не, ну чаму? У расследаванні абсолютно відавочна іх звязаны з беларускімі спецслужбамі. Чалавек, который калісьці з Котавым быў арганізацыя адраджэння. Ну, калі так казаць, гэта людзі, які калісьці працавалі там у сістэме. А калі яны все звязаныя паміж сабой? Вот у чым сэнс. Ну, калі так казаць, то і Анатоль з імі звязаны даволі даўно. Менавіта таму яго і выкралі такое меркаванне? Ну, мы не ведаем проста матывы. Гэта маглі быць гэта не мог быць не абавязкова там дзяржаўны заказ. Гэта маглі быць рэальна быць такія вось нейкія прыватныя разлікі. Гэта мог быць сапраўды нейкая прыватная помста. Вось я не выключаю гэта. Это проста адна з верагоднасцяў, які я бачу, што гэта магла быць і прыватная помста. Это проста як адна з версій. Бо ладзіць такую проста аперацыю дзеля таго, каб выкраць Анатолія Котава, які, ну, будем так казаць, для рэжыма, для ўлады ён не прадстаўляў сапраўды такой вялікай як бы пагрозы ўвогуле. Ён не быў нейкай там ну гэта паводле нашай наяўнай інфармацыі, тое самае казалі, калі ведаеце, знік шмат гадоў таму і Захаранка, Ганчар таксама гаварылі, што па вялікім рахунку пагрозы ніякай не ўяўляюць. Ну, магчыма, проста так, ёсць версія, што гэта і спецслужбы, але мне здаецца, што могуць быць іншыя матывы, проста ведаючы менавіта як бы такі вось папярэдні бэкграунд гаспадара Анатолія, ягоную як бы дзейнасць у розных праектах, знаёмства з вялікай колькасцю людзей, спробы ладзіць камерцыйныя праекты, якія сапраўды час ад часу былі не вельмі ўдалыя. Вось таму, магчыма, як бы і тут і такая матывацыя была. Але натуральна адбылося злачынства, чалавека выкрылі. Гэта факт. Вось далей, што цяжка як бы ўжо адсачыць, это сапраўды
як бы далейшы лёс Анатоля, это рэальна як бы хто за гэтым стаіць канкрэтна, хто заказчык, як бы замоўнік усёй гэтай гісторыі, вось гэта сапраўды вельмі цяжка зараз зразумець. Але вы Але напісалі ну, так, так, скончыце думку, будь ласка, скончыце думку. але ну так відавочна, што гэта ўсе людзі, яны адзін з адным звязаныя, яны звязаныя праз вось гэтыя грамадскія ініцыятывы розныя накшталт адраджэння, праект адраджэння, яны звязаны па розных камерцыйных справах. Ну і відавочна, што Анатоль таксама з пэўнай колькасцю гэтых людзей ён быў асабіста знаёмы, бо як я казаў, ён бы не зайшоў на яхту, калі б на гэту яхту яго не запрасіла асоба, якую ён уласна вельмі добра давяраў. А як гэта можа быць звязана вось з тымі паводзінамі Анатоля Котава, якія ён прэзентаваў апошнія месяцы? Вы самі напісалі ў сябе на Фейсбуку, што вот некалькі месяцаў да выкрадання ён актыўна займаўся пытаннем вызвалення палітвязняў, кантактаваў з рознымі групамі па абодва бакі, у тым ліку актыўна працаваў па дыпламатычнай лініі, і ён розным людзям гаварыў пра тое, што вельмі хутка удасца вярнуцца ў Беларусь. Пра што это ўвогуле гаворка? Ну, трэба адзначыць, што ён гаварыў гэта даволі працяглы час, магчыма, нават там з 23-24 года. Это его такое было wishful thinking, як кажуць. То бок, магчыма, ён як бы проста, ну, як бы марыў пра гэта, хацеў, каб так адбылося. І, ну, у розных нейкіх кантактах, сустрэчах ён як бы ну, бачыў тыя сігналы, гэта, як кажуць, когнітыўнае скажэнне, да? Ён бачыў тыя сігналы, якія, як бы, магчыма, хацеў проста бачыць. Бо ну ніхто таких сігналаў, якби які ён трансляваў, якби ніхто натуральна не заўважаў з ім, якби нават там за там 2 дні да ягонага знікнення я якби власна спрачаўся, што ну няма якби ніякіх пакуль прыкметаў таго, што нешта кардынальнае адбудзецца ў Беларусі там у бліжэйшы час. Так, а можа яго завабілі проста абяцаннямі ну, нейкіх перамоваў з рэжымам. Я чуў нейкую версію, што нібыта ён па лініі вось спартыўнай якраз такі, там нібыта летні да Віктара Лукашэнкі дайшоў, который узначальвае Алімпійскі камітэт, і праз зняццё санкцый з беларускіх спартоўцаў нібыта лабавалася магчымасць вызвалення палітвязняў, некага там круглага стала, ці проста перамоваў, ці гэта хутчэй фантазія, як вы самі да гэта ставіце? Это фантазіі больш, бо гэтыя працэсы яны ну, не зусім адзін з адным звязаныя, будзем так это казаць. Ну, на той час это дакладна было так. Там, магчыма, нейкае частковае пытанне магло б там агучвацца фактычна, да? нейкі такі частковы момант. Вось. Але ну, як бы агулам браць, каб зняць там санкцыі з беларускага спорту ўзамен на палітвязняў, гэта само па сабе як працэс было на, вось, на той момант амаль ну, немагчыма. Бо гэта такія трошкі розныя як бы па механіцы працэсы. Гэта не так працуе, як гэта можа працаваць, напрыклад, там у дзвюбаковых адносінах там Беларусі і ЗША, дзе нейкія паступкі, і ЗША ў аднабаковым парадку можа там здымаць санкцыі. Вось тут як бы сітуацыя трошкі больш складаная, і ну такія пытанні яны як бы закраналіся, але ніхто не ведаў, як гэта тэхнічна можна было б рэалізаваць. Ну, у выніку гэта, як мы бачым, все роўна рэалізавалася. Там, я не думаю, што Міжнародны алімпійскі камітэт без нейкага стымула ці нейкай ініцыятывы адной з дзяржаў як бы мог бы прыняць такое рашэнне там цалкам як бы самастойна. Вось. Ці будуць нейкія наступствы з гэта, я думаю, што ну, у бліжэйшы час, магчыма, будуць. Вось. Але як мне здаецца, што ну, Анатоль потрапіў у такую комплексную пастку. То бок размовы там маглі ісці і пра камерцыйныя справы, хутчэй за ўсё ішлі пра камерцыйныя справы, і, магчыма, ну, адна з тэмаў гэта было як бы абмеркаванне нейкіх кантактаў ці ўгод па палітвязнях. Бо Анатоль, ну, шчыра кажучы, актыўна вельмі займаўся гэтай тэмай, асабліва вось апошні год там да моманту свайго знікнення. Вы маеце на ўвазе, што з тымі людзьмі, которые на яхце ён мог палітвязня абмяркоўваць, бо вы казалі, я камерцыйна. не ведаю, ці менавіта з тымі людзьмі, якія былі на яхце, ён з імі абмяркоўваў гэтае пытанне. Магчыма, ён кантачыў з іншымі людзьмі, бо у яго было ўсё ж такі некалькі лініяў ось такіх кантактаў. А канкрэтна, што па яхце, я думаю, што гэта былі ўсё ж такі больш камерцыйныя справы, бо, як я ўжо разумею, ён з гэтымі людзьмі кантачыў з чэрвеня 2023 года. Прынамсі, я ўзгадваю, што першы раз ён прылецеў з Дубая вось напрыканцы чэрвеня 2023 года, і у яго ўжо ну, быў такі партфель розных праектаў, у тым ліку ў спорце, у тым ліку там у як бы галіне нерухомасці і ўсё такое. То бок ён ужо як бы прыехаў з нейкім пэўным партфелем.
Вось, і што там тычылася спартыўнага праекта, я спытаў, а хто за гэтым як бы стаіць. Ён так ускосна так сказаў, што ну там нашы людзі з Мінска, умоўна кажучы, нешта такое. Вось, і вось Ну, это зразумела, што сходится, пробачьте, это сходится как раз з усімі тымі фактамі, якія агучаны ў расследаванні. Нашы людзі з Мінска, это людзі, которых ён уведаў. Аднаго ён нават, здаецца, запрашаў на вяселле сваё. Ён там адна з ключавых фігур. Это КДБшнік былы. так, Юрый Серых, вось, ну, ён былы КДБшнік. Так. Ну, калі так казаць, то ў Беларусі ну, на ключавых пасадах у многіх праектах і камерцыйных, і прыватных, там вельмі шмат як бы выхадцаў з спецслужбаў, бо просто іх шмат. Это не тое, што там это нейкая там это просто шмат людзей, якія працуюць у розных спецыяльных службах ці сілавых структурах, і натуральна яны потым займаюць нейкія там кіруючыя пасады. Але вы не лічыце, што яго маглі завабіць менавіта вось гэтыя людзі там з былых спецслужбаў, з якімі ён ведаў ужо іх добра узаемна некі час таму, і яго, ну, прабачце, так скажу, прынеслі ў ахвяру, маю на увазе, што, магчыма, перадалі Менску як такога здрадніка, таму што все-таки чалавек працаваў у адміністрацыі прэзідэнта, у алімпійскім камітэце, калі яго ўзначальваў сам Лукашенко. Ці Так, гэта версія... это магло быць, так, это магло быць менавіта так, што гэта ідэя, я кажу, што наўрад ці гэта была там такая двухгадовая аперацыя, хутчэй за ўсё гэта сапраўды былі камерцыйныя ідэі, і просто ў нейкі момант просто прасачылася інфармацыя, што у гэтых як бы колах з'явіўся Анатоль Котаў, да, камерцыйных. І гэта інфармацыя магла просто да кагосьці дайсці, і там за некалькі месяцаў літаральна вось прымалася рашэнне. Бо фактычна гэта ўвогуле як бы аперацыя, яна выглядала як просто такая камерцыйная замова. Яе выконвалі як бы камерцыйнікі фактычна. То бок людзі, якія доўгі час просто ўжо былі там у нейкіх прыватных там уласных камерцыйных праектах. Вось, то яно так выглядала, што як бы і зроблена фактычна рукамі вось гэтай камерцыйнай сеткі, у якой як бы з якой Анатоль там кантактаваў апошні час. Вось, магчыма, так это і было, што это просто перадалі там наверх, і хтосьці ну, даў там нейкі загад, сказаў, так, давайте. Вы таксама цытавалі ў сябе ў Фейсбуку апошнія смс-ы жонцы Анатолія Котава, і казалі, што ён фактычна развітваўся гэтымі смс-ами, бо, відаць, зразумеў на яхце, што ён трапіў у пастку. І ўжо не апершы вам звярталі ўвагу, бачу таксама на Фейсбуку. Чаму вы раней пра гэта не згадвалі? Вы раней казалі, што ён абсолютна нармальна камунікаваў. Не, гэта ўжо калі быў зразумелы цалкам кантэкст і былі ўжо апублікаваны факты з расследавання, ўжо тады было зразумела, што фактычна ён як бы ну, развітваўся. Это не было зразумела як ну, той момант. Это не выглядало як прамое развітанне. Вось гэта ну, выглядала просто так трошки странно, такія вось фразы абстрактныя, нейкія там надсылаліся фотаздымкі. Ну, вось, але ўжо потым, калі ўжо Пробачце, якія фотаздымкі высылаліся? Ён з яхты высылаў фотаздымкі жонцы, так? Так. А што ну, это? не з яхты, а сямейныя фотаздымкі. Сямейныя. А, іх супольныя з жонкай, так? Так. І вы думаеце, што чалавека, которого ўзялі ў пастку фактычна ў палон, яму нехта дазволіў тэлефонам карыстацца і высылаць штосьці? Ён ж мог выслаць, што слухай, я трапіў у пастку, ратуйце мяне, перадай там, не ведаю, апей кінуць каму-небудзь на свабоду, што мяне ўзялі ў палон. Но мы мяркуем, што он просто ў пэўны момант пачынаў гэта разумець. То бок ён мог быць трошки на падпітку, як бы і ну ўвогуле ён не панікёр сам па сабе. Як бы ведаючы там, праводзячы з ім шмат часу, ён не панікёр, і ён мог просто такім чынам як бы ўжо разумець, што адбываецца нешта неадваротнае. Ось, і ну так як бы метафорычна як бы развітацца. Ну, это просто выглядала так. Это калі мы ўжо ўсё расследаванне бачым, калі мы бачым ўсё па фактах па часе, мы разумеем, што гэта магло інтэрпрэтавацца як бы ім як сігналы па развітанню. Александр, яшчэ... І апошняе пытанне, гэта ну, вельмі канспіралагічна, канешне, гучыцца, але я просто бачу, што гэта абмяркоўваецца ну, у сацыяльных сетках, іншых варыянтаў зараз у Беларусі няма, што нібыта Анатоль Котаў мог быць супрацоўнікам агентаў спецслужбаў, я не ведаю, ці ФСБ, ці КДБ, ён вучыўся ў Маскве, у славутай МГИМО, здаецца, так, это ж школа прафесійная, которая звязана нібыта спецслужбамі. І такім чынам, вось праз гэтую гісторыю з яхты, яго нібыта вывелі з гульні, і ён зараз дзесьці, не ведаю, там, у нейкай краіне вядзе сабе райскае жыццё на нейкай выспе.
Ну, эту версію таксама нельга выключаць. О, нават вы не выключаеце яе. Ну, мы не можем это, я не могу это так само включать, бо, ну, такі Анатолій натуральна був бэкграунд, ну, будем так казаць, вельмі, як бы, падыходзячы вось да такога профілю, будем так казаць. Ну, нейкі адсотак верагоднасці ёсць. Я б не сказаў, што гэта там асноўная версія, там, ну, нейкі пэўны адсотак верагоднасці натуральна можа быць, бо мы ведаем, што, ну, як бы, кадры прафесійныя, яны рыхтуюцца дзесяцігоддзямі, і натуральна, што магла і такая быць гісторыя, але ну, невядома, як бы, якая тады была ягоная роля, як бы, в гэтым сім. Ну, фактычна, як бы, у сітуацыі з Мельнікавай там зразумела. Мельнікава выйшла на кіруючую пазіцыю, будучы там спікеркай каардынацыйнай рады, зняўшы, як бы, там арганізацыйную касу. Ну, гэта быў такі вельмі дэмаралізуючы ўчынак, будзем так казаць, да? І нават ён адбіваецца да сённяга часу, як бы, на стане там дэмакратычных сіл. А з Котавым, як бы, незразумела тады, у чым была мэта яго, як бы, інфільтраваць там у дэмакратычныя колы. Ну, разваліць іх было, ну, нереальна. Як бы, для гэтага патрэбны сур'ёзныя рэсурсы, як бы, у яго рэсурсаў не было. Ну, як бы, калі казаць так, з пункту гледжання там унёску нейкія дэмакратычныя справы, ён, ну, сапраўды зрабіў такія сур'ёзныя унёскі, ён шмат, як бы, укладаў энергіі і інтэлектуальнай, і там з пункту гледжання ўласных кантактаў у фонд спартыўнай салідарнасці, у многія іншыя праекты, ну, якія працавалі фактычна на інтарэсы дэмакратычных сіл, дэмакратычнай супольнасці. Каб паставіць кропку ў нашай размове, ваша версія, што зараз з Анатоліем Котавым? Ваша версія просто. Я думаю, што тут два варыянты, шчыра кажучы, што ён альбо ў Расійскай Федэрацыі, альбо, на жаль, Анатолія ўжо, як бы, і можа і не быць з намі. Вось. Я, ну, просто ўсе мяркуюць, што калі б ён быў у Беларусі, ну, гэта інфармацыя ўжо прасачылася так ці інакш, ужо б ведалі, бо, ну, краіна невялікая, так ці інакш ужо нейкая інфармацыя бы дзесьці там з'явілася. Ну, ці ён дзесьці ў Расійскай Федэрацыі, ці, на жаль, увогуле, як бы, яго і няма. Таму я і кажу, што адна з версій, ну, якую я, уласна, як бы, таксама высоўваю, гэта то, што гэта маглі быць прыватныя нейкія справы. То бок, гэта магла быць і прыватная помста. Не абавязкова гэта была замова там спецслужбаў, это маглі быць прыватныя пытанні. Ну, невядома за чаго. Цалкам это маглі быць і ўласныя матывы, гэта маглі быць камерцыйныя матывы, гэта мог быць проста нейкі бандыцкі ўчынак, як это было раней у 90-х, там, да, калі чалавек, які не вяртаў пазыку нейкую, яго проста забівалі, ці ад яго пазбаўляліся, каб іншым было, як бы, страшна. Ну, розныя, ну, вось версіі дзве, натуральна, ці гэта спецаперацыя спецслужбаў, але там не зусім зразумела некаторыя рэчы, уласна, мне. Ці гэта былі прыватныя нейкія пытанні. Ну, але факт застаецца фактам, яго выкралі, і дзе Анатоль зараз знаходзіцца, і ці жывы ён, як бы, гэта ніхто не ведае, ніхто не можа сказаць. Ну, калі б жывы, натуральна б ужо, хутчэй за ўсё, беларуская прапаганда яго ўжо паказала. Я думаю, што калі б выкралі, то асноўная мэта это была б натуральна яго проста паказаць і выкарыстаць у прапагандысцкіх мэтах, але гэта няма. Гэта няма. Дзякую, вялікі Александр. Я нагадаю нашим гледачам, што маім госцем быў Александр Апейкін, калега Анатолія Котава, зніклага па фонду спартыўнай салідарнасці. А мы на гэтым завяршаем нашу размову, нашу праграму. Паставце, калі ласка, падабайку гэтаму відэа, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Дзякую вялікі. З вами быў Дмітрий Гурневіч. Заставайцеся са свабодай.